Мяне завуць Германович Надзея. Я вучаніца 8 А класа Глыбоцкай раённай гімназіі. І сёння я прачытаю верш Дануты Бічэль «Роднае слова». Пад казачным дубам на Нёманам сінім хлапец прызнаваўся ў каханні дзяўчыне. І рыхлы шэпт адгукаўся між гаю: «Кахаю, кахаю». Я чула пяшчотнае, шчырасці поўнае, маё, беларускае, роднае, кроўнае, такое сваё і такое чароўнае, такое ласкавае, светлае, чыстае, як сонца агністае, як Нёман празрыстае, такое сваё, бы казка, быліна, бы песня жадання, дагэтуль яшчэ ў жыцці неспазнанае, вясновае слова ад шчырага сэрца. Яно празеленела над хвалямі ў рэчцы. Вятрыска шаптаў яго з лісцем між гаю: «Кахаю, кахаю». Шапталі яго сенажаць у дубровы, людзьмі перачутае, некаму нова, адзінае, дзіўнае, светлае слова. Кахаю, люблю беларускаму краю, бясконца я слова «люблю» паўтараю.